Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І сьогодні ми маємо розмову із Павлом Усовим. Це білоруський політолог, доктор політичних наук, керівник Центру політичного аналізу та прогнозів. Пане Павле, вітаю. Радий вас бачити. Вітаю. В жовтні минулого року я бачив ваше інтерв'ю. Ви тоді сказали, що Білорусь вступить у війну з Україною. Під Білорусь я маю на увазі режим Лукашенка, який зараз фактично керує державою. Питання лише часу. Чи зараз, кілька місяців минуло, ви не змінили свої думки? Ніколи не змінив свої думки. Покуль буде тривати війна, покуль буде ожицевлятися російська агресія, погроза уступлення білоруських військ, ці військ Лукашенка, супроти України буде заставатися. Тим більше ми назираємо нарощування російської присутності у Білорусі. Вона фактично амаль сягає по кількості, по технічному забезпеченню той груповці, яка була на території Білорусі перед початком війни, перед 24 лютого 2022 року. Більш того, що ми маємо, коли кажемо про ситуацію? Білорусь на протягу останніх місяців отримала від Росії ракети, системи С-400, земля, повітря, земля, земля. Зрештою, якими усяж русські обстрілюють Україну зі своїх територій. Отримали ракети середньої дальності «Іскандери», які можуть нести ядерний заряд, чим пужає увесь час Путін. І так само з території Білорусі в цьому випадку навпрост може обстрілюватися Київ. І наступне, вельми важне, це модернізація совєтських самолітів Су-25 і тренування екіпажу. І ці самоліти можуть нести ракети з ядерними зарядами, про що Лукашенко весь час каже і демонструє, що ось ми можемо так стукнути по столі, що мало не покажеться у Києві, у Варшаві чи у Вашингтоні. І фактично Лукашенко переходить уже навпрост на ядерний шантаж тим, що весь час шантажує Путін, Медведєв, інші а-ля політики російські і Україну, і західні країни, Європу і Сполучені Штати Америки. Тому основна, вельми важлива проблема в Білорусі може з'явитися ядерне озброєння. Це вже погроза не тільки для України, это погроза для Европы. Конечно, таким чином Лукашенко ожидает показать, что никто нас не сможет зачапить, мы тут одразу сделаем вам третью святую войну. Другий момент – это заявление конвенциональной тактичной стратегичных узброений «Искандеры» и «С-300», они уже передадены Беларуси. Але, ну, на самом деле мы не ведаем, кто может натискать там на кнопки. Кроме этого, в Беларуси есть несколько дивизионов С-300, есть торы, ну, это супроцповетренная оборона, але они могут так само використовуватися для ракетных ударов. Тому, який може бути характер навіть з уделом той уже військової інфраструктури, яка побудована у Білорусі. Я не згадав ще вельми важний момент, це той, що на сьогоднішній момент уже на території Білорусі розміщено більше за 5 тисяч російських військовців у межах так званої регіональної груповки військ, яка була створена у листопаді 2022 року. Ця груповка військ може налічувати до 70 тисяч чоловік. Тобто, з одного боку, може повеличитися кількість російських військ у присутностях, вони проходять тренування, зараз відбуваються вчені повітряних сил російських і білоруських, росіяці притягнули додаткові сродки, самоліти, вертольоти, і, напевно, вони там застануться. Тобто, по тим же самим знаком відбувалася концентрація військ у 2022 році, вчені, а потім після вчення почалася війна. І що груповка може вельми хутко повелічитися, там кількість може сягати до 100 тисяч чоловік, причим російці перевозять свій особистий склад потаємно. Ми насамреч до кінця не ведаємо, який склад живої сили російської
на сьогоднішній момент знаходяться у Білорусі. Там навіть була інформація, що в цистернах перевозяться. Так, була інформація, ну, підтвердити ми не можемо. Вона була, їх можуть і в грузових ешелонах перевозити, і в пасажирських техніках перевозити. Зараз тяжко це ідентифікувати, так само по той причині, що любые намагання робити здымки, пересылати інформацію відносно концентрації російських військ, техніки, караються зневоленням, люди отримують по 3-5 років. Коли передають, роблять здымок і передають, наприклад, білоруським незалежним СМІ, каналам чи українським. Улади одночасово ведуть зачистку всієї простори інформаційної, каб фактично створити ось тотальний контроль. Окрім цього, увесь час ми знаходимося у процесі мобілізації і процесі, як вони називають, звірки даних. Тобто з листопада 2022 года по конец года проводилась так званая верификация данных усіх тих, кто подлегает призыву, ті резервистов. Агульный резерв белорусский по данных так званого Министерства обороны Беларуси можно сказать 500 тысяч человек. Это великая колькость. И той факт, что амаль большинство белорусов спокойно пошла на гэты военкомат и зверить данные, не было такого мощного саботажа. Ну, так само кажуть про те, що система користується, ще має ось цей ресурс змушення. Як люди будуть заховуватися вже, коли їх призовуть? Про мобілізацію ми трохи пізніше. Так, і вже тоді так, скончу вже, пробачте. Ось перший момент, як можуть сили Білорусі використовуватися? Перш за все, це ракетний повітряний удар. Тобто з території Білорусі наносяться системні удари по поміжних городах, межа Білорусі і України 1000 кілометрів. На межі з Білорусі, недалеко від межі з Білорусі, знаходяться шмат вельми важливих городів. Це Ровно, Житомир, Чернігов і Луцьк. Головний удар може бути нанесений по Західній Україні, де для досягнути цих метів російським військам і навіть ракетним, ну, не так просто. Тим більше перерезати комунікації. І вже від самого початку війни велася говорка, що білоруський обшар може бути використаний на цій ділі того, щоб розрезати Західню Україну, припинити ось ці комунікації, поставки озброєння і так далі. Так званий трьохвугольник Брест, Луцьк і городи Польщі, створити ось такий конфлікт на межах уже непосредньо європейських зв'язок. То бок ось ці повітряні удари, вони будуть ховатися на території Білорусі, вони будуть наносити системні повітряні удари якраз таки у період так званої Великої війни Путіна, про яку вже доволі часто і шмат хто каже, і сухопутний удар чи створення тактичного напруження на деяких напрямках. Чернігівщина, знову Чорнобиль чи, наприклад, Волинь. Не уваходження у глиб території, бо це немагчимо, таких ресурсів сьогодні не, але створити напруження, тягнути війська і наносити удар по військовій інфраструктурі з території Білорусі. Бо проблема ще яка? Проблема така, що до кінця не вирішена, я лічу, з боку українських уладів, що Україна у цьому випадку буде робити, чи буде наносити превентивні удари, чи вже готовий цей план, чи буде наносити системні удари по інфраструктурі, щоб не допустити цих ударів, чи яка ввогалі може бути відповідна реакція. Бо я думаю, що і Лукашенко, і Путін жадають покуль що використати якраз таки той факт, що Білорусь не увійшла в війну непосредньо, для того, щоб сховатися за умовним пасивним назіранням. Ну, бомбять, ну ми ж не будемо супроти Білорусі воювати, так українці кажуть. Ну, ми не повинні утягувати з Білорусі в війну. Це була основна парадигма увесь цей год. Вона була зрозуміла, і вона покуль що зараз домінує. Що ми все ж таки не хочемо, щоб білоруські війська у тим чи іншому кшталті почали воювати супроти українців. І гетим Путін може часово скористатися. Потім, звісно, ситуація стратегічна може розгорнутися у залежності від того, який далейший план буде використовуватися Путіном. Безумовно, що основний стратегічний удар – це Донбас.
А ускосное открытие другого фронта может использоваться именно для того, чтобы оттягивать ресурсы, нанести шкоды, страты для украинского войска этой сталой системной бомбардировки, и потом вот уже такая наземная локальная операция для концентрации сил украинских на полночь. Тобто ви вважаєте, що найімовірніший формат цієї участі Білорусі у вторгненні – це повітряні удари і якісь незначні диверсійні операції? Це перше, це основне може бути. Другий – це може бути, звісно, такі масштабні спроби увірвання. Я лічу, що вона може наступити у той момент, коли російське військо, яке складається з більшого з призовників, з військовцю термінової служби, буде утягнуто в війну. Поки формально війська, російська армія не удільничає, бо це спеціальна операція, на їх мові називається. Коли вона переросте у юридично-правовий формат війни, то тоді вже, коли ми воюємо супроти війни, супроти України, офіційно, умовно обвещуємо війну Україні, то тоді подружжо ставится все військово-обязанное насельство, и российское войско по конституции повинно воевать отчиненно в Украине. Агульна колькость российского войска каля 800 тысяч, 900. Для них зараз хочут ее колькость повеличить до 1,5 миллиона. И вот у этот момент, когда официально уже сказано, что мы ведем войну с Украиной, то тогда, я думаю, что может подключиться и белорусское войско, бо они по домовах союзной державы, якая была эта домова подписана в 99-м годе, а так само так званое функционование региональной группировки войск, Беларусь не бы мая обовязок боронить союзную державу. Ну, але что цікаво, вот все чекали, что после того, как вызволенные у косках территории Украины, Запорожская область, Херсонская область, там, Донецкая, Луганская были долучены до России по референдуму, но это же напад на Россию, то фактично Украина уже ведет войну с Россией, то тогда это, конечно, выкористовывалось, как махчимость, мы тогда же можем выкористать ядерное узброение. Так само чекалось, что все-таки это перейдет на новый уровень психологічної і інформаційної війни, тобто війна на нас напали, так? Ми обвещуємо війну. До цього навіть російці, Путін не осмілився пойти. Зрозуміло, що є навіть там ніякі межі, що обвестити війну і потім кинути туди 18-19-літніх, це по сутності створить серйозну проблему для самого режиму, навіть мобілізація, яку вони обвестили, уже створила проблему. А уявить себе, как после Чечни пошли труны с забитыми там этими терминовщиками 18-19 год, хлопцы залили всю Россию и Афганистан. Это створилось в Афганистане, когда там только, сколько они стратили, около 20 тысяч за 10 год войны. Тут за год войны они стратили уже 120 тысяч. То, конечно, для Путина это будет, ну, проблема не до вырешения. Бо неведомо, там же люди так само знают, за что мы гинем. А у Беларуси это будет проблема, помноженная на 100. Бо белорусы войны нияк не хочут, ни в якой форме. И воевать ни за Путина, ни за Лукашенко, и воевать супроти Украины не собираются. Не речь на то, что есть те, кто и подтримливает Путина. Добре, чи збирається воювати сам Лукашенко? Спочатку вторгнення, дуже активні контакти двох диктаторів. І спостерігачі зазвичай говорять, що під час контактів Путін постійно змушує Лукашенка взяти участь у війні. Лукашенко цього уникає, тому що йому цього теж не потрібно. По-перше, Лукашенко сам війни цієї не хоче. Він не жадає воювати з Україною, він навіть хіба не жадає мати навіть російські війська у Беларуси. Але проблема ягоных уласных жаданняў зараз не стаіць. Зараз вырашае шмат у чым сітуацыю жадання Крамля. Вось Крэмль захацеў размесціць 30 тысяч войскаў на тэрыторыі Беларусі, ён іх размесціць. Путін захацеў выкарыстаць, бо гэта не ў інтарэсах было ні Беларусі, абсалютна не Беларусі, і тым больш не ў інтарэсах Лукашэнка, каб з тэрыторыі Беларусі пачалася агрэсія
супраць Украіны, гэта ж просто для яго цалкам катастрофа. Ён же фактычна ён же разумее, што ён міжнародны злачынца, што яму гэтага ніхто не выбачыць. Нават не сыходзячы з асцярожнага стаўлення Кіева да Лукашэнка, але ўжо факт гістарычны, што ён забойца, ён суадказны за смерць украінцаў, гэта ўжо факт, які не зменіцца. Безумоўна, ён гэтага не хацеў. І я нават да канца не ўпэўнены, ці ён ведаў пра планы. Канешне, ну, можа хтосьці сказаць, не, гэта тады здымае адказнасць з Лукашэнка, што ён мог не ведаць. Ніякім чынам гэта не здымае адказнасць. Але ўпэўнены, што ён гэтага не хацеў. Яго маглі паставіць перад фактам. І каб пазбегнуць выкрыцця інфармацыі Пуцін мог і не казаць, бо гэта было шокам нават для вайскоўцаў, гэтых расейскіх, якіх тут раптоўна там выслалі ва Украіну, яны самі не разумелі, куды і па што ідуць. І магло быць так, што для Лукашэнка гэта таксама было не да канца ясна, што збіраецца зрабіць Пуцін. І ведаючы Лукашэнка, Пуцін мог яму пра гэта і, напэўна, не казаць. Але гэта, яшчэ раз падкрэслю, ніяк не здымае ніякім чынам адказнасці з рэжыму, з вайскоўцаў, з Лукашэнка. Пытанне першае, ён гэтай вайны не хацеў. Напэўна, ён гэтую вайну можа дзесьці ў галаве і не падтрымлівае, але думаю, што пасля 20-го году яго настолькі моцна прыдавілі, што ён страціў магчымасць для манеру. Даволі паказальным прыкладам можа быць сітуацыя з 17 верасня 2022 году, тады 22 год быў абвешчаны годам нацыянальнай памяці. І 17 верасня гэта дзень, калі савецкія войскі ўкрочылі ў заходнюю Беларусь, распачалася савецкая акупацыя, ну, яны называюць вызваленнем на заходняй Украіны, заходняй Беларусі. І зараз яны зрабілі гэта такім важным днём, каб паказаць усю антыпольскасць і антызаходнасць. Але ў падчас гэтай прамовы Лукашэнка сказаў такія важныя словы, што магло бы ацэньвацца як сігнал для нейкіх нават кулуарных перамоў. Дадам, што гэта адбылося адразу пасля амаль цалка вызвалення Харкаўскай вобласці. Тобто этапа паразы Пуціна ў гэтым, на гэтым накірунку. Летняя восеньская аперацыя. І вось ён кажа такія словы, што і беглыя, маючы на вазе апазіцыю, і апазіцыя, і бацькі, это так называюцца прыхільнікі Лукашэнка, і ўлада павінны на першае месца ставіць інтарэсы краіны, інтарэсы Беларусі. Гэта з 20-го году быў першы выступ публічны, дзе ён паспрабаваў нейкім чынам кансалідаваць усіх гульцоў. Наступны дзень, гэта быў панеделак, наступны дзень, аўторак, ён сустракаецца з кіраўніком Рады бяспекі Вальфовічам і кажа абсалютна іншыя словы, вельмі агрэсіўнай манеры. У сераду ён едзе ў Сочы, да Пуціна. То бок, што адбылося? Ён быў упэўнены ў тым, што Расія прайграе, што хутка будзе канец вайны, што трэба арыентавацца і шукаць магчымасці адыходу ад той сітуацыі, у якую ён трапіў, што можа зараз зможа дамовіцца і выкарыстаць таксама апазіцыю. Гэта так бы было ўспрынята. Ён не ведаў пра план Пуціна абвяшчэння рэферэндуму і далучэння і перахода вайны ў іншую фазу. Ён едзе да Пуціна у Сочы, 4 гадзіны размовы, пра якую нічога не чуваць, ніякай інфармацыі. Наступны дзень ён едзе ў Абхазію. Калі ён ніколі не ездзіў ні ў Асецію, ні ў Абхазію, сустракаецца з кіраўніцтвам Абхазіі. Праз тыдзень едзе ў Петербург і абвешчвае пра стварэнне рэгіянальнай групоўкі войскаў. То бок гэта ўсё сведчыць пра тое, што у крытычны момант не ён вырашае, як будзе дзейнічаць. Яму тэлефануюць з Москвы і канкрэтна кажуць, што будзе з ім. Він ехаў у Сочы атрымаваць інструкцію. Так, ён ехаў у Сочы атрымаваць, і, напэўна, гэта выглядала так, бо пасля гэтага ён едзе ў Абхазію, гэта прыніжэнне, гэта фактычна сведчыць пра статус краіны, твой статус, калі ты сустракаешся з кіраўніцтвам непрызнанай
сепаратистської республіки. Хоча він, звісно, не признав факти референдумів, не признав ні ДНР, ні ЛНР, не признав Абхазію, Осетію, але це формальне признання, не признання вже нічого не. Коли б Путін хотів би, він би, напевно, примусив Лукашенка це зробити. Я просто показую, наскільки його заховання залежить, є його інтерес розуміння ситуації, але нема ресурсу внутрішнього, гэтую ситуацию выкарыстаць дзеля таго, каб нейкім чынам выйсці з гэтага тупіка, у якім ён знаходзіцца. І гэта сведчыць таксама, што кантроль і ўплыў Москвы на сённяшні момант на яго вельмі вялікі. Якім чынам яны ўплываюць на яго? Што яны яму сказалі? Чым яны яго шантажавалі? Я абсалютна... Мне вельмі цяжка сказаць. Часам я нават для яго, ну, калі мы зразумеем ягоны псіхатып, блізкіх, любімых людзей не існуе, акрамя аднаго, Мікалая, сына малодшага, якога ён проста, ён на яго моліцца, гэта відавочна. І якщо не памыляюсь, він його готує на свого наступника. Ну, гэта адзін з магчымых сценароў, яму зараз 16 год, па новай змененай канстытуцыі, на антыканстытуцыі, 45 год магчыма толькі стаць прэзідэнтам. Але ўжо зараз з'явіліся іншыя механізмы, дзе можна стаць кіраўніком усебеларускага народнага сходу прэзідыума, і ты фактычна будзеш выконваць амаль такія ж функцыі, як прэзідэнт. Ну, але гэта ўжо цяжкая сітуацыя, калі мы вяртаемся да вось сённяшняй ситуации, думаю, что ему просто могли сказать, что будешь что-то не так робить, проблема не у тебя будет. Будут проблемы у твоего сына. И он этого вельми моцно боится. Бачно, как эмоционально, и он часом бывает подавленный и просто затиснутый, особливо после встречи с Путиным, и что он боится часом. После вось особливо Сочи, зачиненных этих встреч, тому казаць пра тое, што ён мае магчымасць для манёру ў той сітуацыі, якой зараз Беларусь знаходзіцца з расійскімі войскамі, немагчыма. Хаця ён, канешне, уваходжанне беларускіх войскаў абсалютна не жадае. Гэта не будзе ягонай добрай волі. Але праблема ў тым, што волі ён ужо не мае. Зразумела, зараз Лукашенко допомагає Путіну зброєю. Лукашенко надав територію Білорусі для такого військового плацдарму для Путіна. Лукашенко допомагає готувати мобілізованих росіян на своїх полігонах. І не виключно, що Путін захоче від Лукашенка вже безпосередньо за використання Збройних сил Білорусі в цій війні. Але якщо подивитися на тактику бойових дій, яку застосовують Збройні сили Росії, і їм завжди потрібні такий розхідний матеріал, смертники, так, які йдуть в першому ряду, які при цьому гинуть, але при цьому змушують українських захисників виявити свої вогневі позиції і витратити свій боєкомплект. Власне, для цих перших хвиль використовували мобілізованих з окупованих територій України, угу. Зараз використовують зеків, цей ресурс закінчується. Чи є ризик, що, власне, для поповнення цього ресурсу смертників Путіну знадобляться білоруські військові? Звісно, є. Тут тільки хотів би одну такий момент вельми важливий підкреслити. Розниця російського війська і російських мобілізованих від білоруського війська – це відсутність якої завгодно мотивації воювати в Україні. У мобілізованих російських і там навіть гэтых контрактників, пакуль яны не пасмакавалі фунт українського пороха, там была вельмі высокая мотивація воювати. Їх там і маніпулювали, і мозги промывали, що там бандераўцы, фашисти, укрыжаваны хлопчыки, треба вызваляць своїх там людей. Там мотивація была доволі высокая. Тим больше, що падтрымка для Путіна вельмі высокая. Падтрымка для Путіна ў гэтай вайне складывае каля 80%. Нават калі была абвешчана мобілізація. Ну, выехала па розных дадзеных 700 тысяч чалавек. 700 тысяч чалавек з насельніцтвам Росіі 143 мільёны. Але большасць, як мы бачылі, ішла абсалютна пакорна, абсалютна без нейкага супраціву, яшчэ і там мы там пераможам, мы ідзем, і там яшчэ мамулі, татулі праваджалі з розным. Матывацыя была. І яна толькі ламацца пачынае, калі яны разумеюць, куды яны трапілі.
У беларусы ноль матывацыі. Канешне, ёсць там сілы спецыяльных аперацый, напэўна, якіх адмыслова прамываюць мазгі, якія ўдзельнічалі ў падаўленні пратэстаў 20-го году, якія моцна русіфікаваныя, там прапаганда расейская працуе, але не ў прызыўнікоў, не ў вайскоўцаў тэрміновай службы. Нават у вайскоўцаў тэрміновай службы ў расейцаў, напэўна, ёсць матывацыя ісці ваяваць. Там мазгі прамытыя, на жаль, вельмі моцна. У беларусаў не. Такой, іх могуць так пагнаць сілы, але гэта праблема, трэба мець тых, хто будзе гнаць. І невядома, як людзі будуць захоўвацца, калі ў іх ёсць зброя. Тобто гэта вельмі важны псіхалагічны момант, які пакуль, напэўна, не дае Пуціну такога зелёнага святла, гэта хамулец, утрымлівае яго ад прыняцця такога рашэння, як і Лукашэнка. Тобто ён не впэўнаны ў пакірнасці. Так, ён не впэўнаны тым, што яны будуць ваяваць, не пачнуць ваяваць супраць рускіх. Вось просто нема, тым больш, што зараз і чаго нема ў расейскага грамадства, уплывы апазіцыі вельмі малыя, а Лукашэнка страціў легітымнасць. І ўплывы розных апазіцыйных цэнтраў вельмі вялікая. І ўсе унісон, не гледзячы на, можа быць, непаразуменні, канфрантацыі, супярэчнасці, ёсць адзін галоўны пасыл. Першы, некалькі. Калі што пачнецца мабілізацыя, вы павінны з'ехаць. Хто зможа. У сітуацыі крытычна бярэце зброю, пачынаеце страляць маскалю. І людзі гэта чуюць, людзі гэта разумеюць. Ну і самы, напэўна, дрэнны варыянт, гэта калі ўжо трапілі на фронт і няма магчымасці, не здавайцеся. І гэта дэматывуе Лукашэнка, гэта дэматывуе генерала, бо яны не могуць стварыць разуменне ў людзей, што там вы куды пойдзеце, там фашысты. Ну не вераць. Большасць насельніцтва ў гэта не верыць, вайны не падтрымлівае. То есть матывацыя, калі у Расіі 80% падтрымлівае вайны, у Беларусі 90% не падтрымлівае грамадства. А ўявіце, у грамадства, якое не падтрымлівае вайну, пачнуць прыходзіць воркі з загінулымі. Схаваць іх немагчыма будзе, як робіць Расія. Там яна вялікая, там можа там дзесьці ў Туве яны пахаваюць і ў Маскве не будуць нават ведаць. Але ўжо зараз з'яўляецца шмат ўжо здымкаў, асабліва пасля Макеевкі. Так, калі 600 адным стрэлам там паехала. А ўявіце ў Беларусі, якая кампактная насельніцтва, ідзе войска, гэта не ўгаловнікі ж ваяваць пойдуць, а вайскоўцы. Гэта створыць такую сур'ёзную праблему, што і ўпэўнены, што маскалёў пачнуць выразаць проста. Нават, ну, не ведаю, падтвердзіць не магу дакладна, але ёсць рэкамендацыі, як кажуць, з таго боку, каб расейцы ў вайсковай форме не з'яўляліся ў месцах публічных у Беларусі. Не ведаю, ці гэта можа, з чаго гэта бярэцца, каб не ідэнтыфікаваць, дзе знаходзяцца расейскія сілы, лакацыю іх, альбо каб не раздражняць проста беларускае насельніцтва, бо звычайна хамства там адразу паказвае, узмоцнівае настрой для антымаскоўскі. Я хачу, калі дазволіце, такі прыклад прывесці, гістарычны. Падчас вайны Масковіі супраць Рэчы Паспаліты Алексея Міхайловича, на пачатку было паўстанне Багдана Хмельніцкага, а потым у вайну ўвайшла Маскоўскае царства, быў захоплены беларускі горад Магілёў. Ён тыя часы быў вельмі вялікі, 1661 год. Там быў размешчаны гарнізон расейскі, 7-10 тысяч чалавек, ну, якія пачалі захоўвацца, як звычайна захоўваюцца расейцы. Вывозіць унітазы, рабаваць. Прыходзілі на рынак, просто забіралі грошы альбо забіралі на харчаванне, па-хамскі сябе паводзілі, братэрскі народ, бо Магілёў адчыніў дзверы, на пачатку, канешне, абарона, некалькі тыдняў, але рэсурсаў не было бараніцца, Магілёў здалі. Магілёўцаў гэта ўсходняе месца, гэта фактычна ў той час 100 кіламетраў да мяжы, нават больш трошкі з Расіі. Магілёўцам гэта надаела. Пачалося паўстанне, змова. Змова палягала на тым, што магілёўцы дастануць з ружжаў крэмні, бо тады крэмнівыя ружжы былі, каб абязброіць гарнізон.
Дык вось, гэтая змова трывала, каб ўсё гэта прыгатаваць, потым рэалізаваць на працягу аднаго-двух тыдняў. За гэты час ніхто не здрадзіў. Можаце сабе ўявіць? А гэта ж мяшчане, гэта трэба тады як войска не ў казармах жа жыло, а лакавалася ў жылых памяшканнях. І вось калі пачалося паўстанне, мы іх выразілі ўсіх. Аднаго пакінулі, каб ён сказаў, што цару, каб рускага духу тут не было. Вось вам прыклад умоўна брацкага народу і свядомасць. І гэта можа стаць размяшчэнне расійскіх войскаў на сталай аснове. Я ўжо не кажу пра ўварванне беларусаў у выкарыстанне беларусаў у якасці жывой сілы ці мяса на ўкраінскіх пазіцыях. Гэта можа быць дадатковым каталізатарам антымаскоўскіх настрояў. Таму іх там проста пільнуюць, каб яны там не выходзілі. А быў ўжо выпадак, калі з базы у Беларусі збегла трох вайскоўцаў з аўтаматамі, іх там шукала ўвесь МВД. Таму гэта вось можа быць іншай праблемы. Як толькі нешта адбудзецца кшталту таго, што адбылося ў Гюмры, памятаеце, некалькі год назад вайсковец расстраляў армянскую сям'ю з дзяцьмі, то гэты гарнізон выражуць, колькі б там не было. А ўявіце сабе, што адбудзецца, калі прыйдуць забітыя, пакалечаныя беларусы, да, бацькоў, якія не давалі дазволу на вайну. Дарой, рабі, што хочаш, так, але не ваюй. Таму я лічу, што для Лукашэнка і Пуціна гэта можа разумець, што настроі ў Беларусі вельмі далёкія ад прарасійскіх, і тым больш там няма пра вайсковых, не гледзячы пра ваенных настроў, не гледзячы на тое, што афіцыйная прапаганда нейкім чынам зараз намагаецца пра расійскі мілітарыскі парадыгму дыскурсу весці, але ён не ўспрымаецца ўсё роўна. Тым не менш, вы казалі, што під час підготовки до мобілізації, уточнення інформації, беларуське суспільство це сприйняло досить спокійно. Бо гэта не была мобілізація. Лукашенко сказав, що ми повинні ведати, який у нас ресурс. І на усіх каналах офіційних казалося, що гэта не мобілізація. Скрыта яны, напэўна, нейкія праводзілі размовы, хто мае стаўленне пазітыўнае да вайны, хто мае стаўленне негатыўнае супраць вайны, выяўлялі, магчыма выяўлялі апанентаў, дадатковыя фільтры. Але думаю, што калі б пачалася мабілізацыя, вось як у Расіі, то гэта б стварыла сур'ёзная праблема. І ўвесь час улады мусіць тлумачыцца, што мы ніякім чынам ніякай мабілізацыі не праводзім, ніякія войскі нашыя не ідуць нікуды, мы вось наадварот іх адводзім ад мяжы і гэтак далей. Канешне, за гэтым можа быць фармат маніпуляцыі, але галоўнае, што яны зараз змагаюцца зрабіць, суцішыць грамадства. То бок, з аднаго боку прасоўваецца вось гэты прарасійскі наратыў, агрэсіўны, часам нават антыукраінскі, за антымаскоўскія, антыпуцінаўскія настроі, антывайсковыя настроі беларусаў рэпрэсуюць, нават калі, ну, гэты сцяжок і так ужо нацысцкі, так. Калі павесіць жоўта-блакітны, можна сесці на 15 сутак. Мой сябра з Магілёва, ён святар уніяцкі, павесіў на шкле свайго аўта «Украіна, выбач нас». Адсядзеў 15 сутак, атрымаў велізарны штраф. Тобто фактычна нацыянальны сімвалы Украіны забаронены на Беларусі. Так, абсалютна. Не толькі што забаронены, людзі за гэта падвергаюцца рэпрэсіям. Іншы выпадак распавяду, калі дазволіць. Два тыдні таму затрымалі хлапцоў беларусаў 10-13 год. Яны ў інтэрнэце, ў тік-току распаўсюджвалі антыпутынаўскую прапаганду, абвінавачванне. Гэта спробы распаўсюдзіць неонацысцкія погляды. Структуры, якія падавляюць беларускае грамадства, это так званы галоўны дэпартамент барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, губазік па-беларуску, гэта абсалютна праваднік расійскага свету. Ну, не толькі знішчэнне беларускасці, але знішчэнне украінскасці і праўукраінскасці. Фактычна рэалізацыя, інструмент рэалізацыі акупацыйнай палітыкі ў Беларусі. І вось вам прыклады. Канешне, украінскае грамадства зараз
у ситуации, коли там не до Беларуси, разумение. А вот я просто хочу вам показать приклады, что навод дети разумеют. Навод дети разумеют, в какой ситуации опынулась Беларусь, и навод супрать детей ведется такая репрессивная политика. Инший приклад. Сегодня, вчера был оголошены вырок 2 года изневоления спевачки, якая спела украинскую песню «Океана Эльзы» в минулом году, отримала 2 года. Другий приклад, як зараз вот гэтая улада до беларусов ставится. Арештованный хлопец был свояк администратора канала беларускай чыгункі, якія таксама давалі і распаўсюджвалі інфармацыю пра перасоўванне войскаў расійскіх у 22 годзе. Так вось арыштавалі ягонага племенніка, шантажуючы, калі ты не выдаліш канал, мы яго пасадзім. 15 год хлопец, які не вінаваты, зараз знаходзіцца ў псіхіятрычным шпіталі. Можете себе уявить, что робить это, ну, я выкористую, может, не пригожее слово, але паскудная улада. Она знищает усіх и будет знищать. Але те, что белорусский режим застосовує такі інструменти терору, це може свідчити про ті настрої, які є в білоруському суспільстві. Ми просто про них не чуємо і ми їх не бачимо. Але якби їх не було, то не було би і потреби. Конечно, абсолютно. Ну, консолидованный ресурс антилукашенковских и антипутинских настроек – это 1 миллион человек. На сегодняшний момент под репрессией разного кшталту – психологичного, физичного – уже подпало около 300-400 тысяч человек. Можете себе уявить, какие масштабы репрессии. Что мается на вазе под репрессиями? Это альбо арышты, альбо звольнение с працы, это психологичный тиск, размовы, намагание вербовать, намагание зломать психологично-духовно, это деяние супрать детей, которые в школах, в садочках, але неким чином деяничают, скажем так, насуперок официальной догме и пропаганде, и это довольно великая частка людей, которая вынуждена была съехать из Беларуси. По разных подликах, колькость уже политической реальной миграции за эти годы может сягать от 50 до 100 тысяч человек. Это вельми шмат. По сутности, масштабы репрессий велизарные. Таких репрессий, ну, магчыма, Беларусь могла отчуть только в 30-е годы 20-го стагодия. И этот маховик, он протягивает працаваць і нарошчваюцца. Людзей звальняюць, пужаюць нават за тыя подпісы, якія яны ставілі за кандыдатаў на прэзідэнта там у 20-м годзе, за беларускую мову, за беларускую сімволіку. Беларуская сімволіка прызнана экстрэмісцкай сімволікай. І лозунг «Жыве Беларусь» прызнаны экстрэмісцкім, фашысцкім, забаронены. А что цікаво, это слово «Живе Беларусь», «Живе и квітнее Беларусь» есть в официальном гимне. Какие абсурд, ну это просто. Насколько у головах этих людей нема ніякого асэнсавання того, что они делают. Ну просто инструмент. Гаразд, если есть такой настрой, если есть цей протестный потенциал, то чи можно чекати, что, ну, как только эта машина репрессий даст какой-то сбой? Конечно. Будет новая революция. И тому Лукашенко это разумеет. Он памятает приклады того, что было в Советском Союзе двойчи после смерти Сталина. Как только машина дала сбой, фактично началась турбулентность вельми моцная у Центральной Европе. Венгрия, Польша, Немеччина, фактично протесты антикоммунистичные были вельми моцны. И другий период – это перебудова. Так, вот, когда уже там это тиск и репрессии, контроль в советские часы зменшился, это створило простору для активизации населения и фактично привело до распада Советского Союза, потому что начались национальные рухи, бунты в Казахстане, Армения, Азербайджан, Вильнюс, 90-й год мы памятаем, 89-й год Баку, и чем это скончилось? И Лукашенко отчувает, и Лукашенко этого боится. Как только ресурсы на террор скончатся, и машина просто начнет буксовать, это может спровоковать, абсолютно не может, это приведет до выбуха.
вельмі моцнага выбуху, таму што ўзровень ненавісці да сістэмы, да рэжыму, ён узрастае па меры пашырэння гэтых рэпрэсій. Але нават выкарыстанне тэрору доўгі час прыводзіць таксама да негатыўных наступстваў. Так, у кароткай перыяд, там год-два, ты яшчэ можаш нейкім чынам знайсці рэсурсы, нейкім чынам гэтую машыну падмацоўваць, але ў далёкай перспектыве гэта прыводзіць да чаго? Па-першае, таму што ты губляеш спецыялістаў, бо рэпрэсіі ж не толькі супраць там умоўна апазіцыйнага актыву, садзяць дактароў, прафесароў, настаўнікаў. Вось майго знаёмага прафесара з Магілёва яго арыштавалі за клевету. А ён быў заўсёды такі памяркоўны, сядзіць зараз у вязніцы, недавно вось была інфармацыя, што яго моцна збілі. Упал снар. І такіх прыкладаў шмат: хірургаў, педыатраў, кардыолагаў. Ну, тобто рэжым дэградуе. Так. Сістэмна ён дэградуе, і рэсурсы таксама будуць зменшацца. Зараз тэрор фактычна трывае, дзякуючы падпіткі фінансавай Пуціна. Газавай, там кошты на 130 за кубаметр, гэта вызваляе дадатковыя рэсурсы. Ну і, канешне, крэдыты. Там Пуцін дае амаль кожны год там ад 1 до 1,5 мільярдаў даляраў, еўра, каб сістэма больш-менш захоўвалася стабільна. Але дэградацыя сацыяльная, дэградацыя культурная, яна ідзе велізарнымі тэмпамі. Мне пішуць, кажуць, што, напрыклад, у шпіталях, асабліва на абласных, зачыняюцца цэлыя шпітальныя аддзелы, бо нема лекараў, яны з'язджаюць. Просто хірургічныя, педыатрычныя, не хапае зараз інтэрнаў, нават не інтэрнаў, студэнтаў 3-го курсу 4-го медычнага універсітэту прымушаюць ездзіць на вызавы, бо нема людзей, нема лекараў. І працэс гэты нарошчваецца. Добре, якщо коротко на кінець розмови, коли ви чекаєте нового повстання в Білорусі, коли, на вашу думку, буде реальним нова спроба революції? Самадастатковага і аўтаномнага пратэсту наўрад ці ў бліжэйшы час не з'явіцца. Тут пратэсты і выбух у Беларусі можа быць звязаны з шэрагам фактараў. Першы, гэта калі беларускія войскі увойдуць у Украіну. І гэта прывядзе да тых наступстваў смерці шмат сотняў тысячаў беларусаў. Ну, а таксама прэвентыўнае альбо адказ украінскага войска бамбардаванне расійскай вайсковай інфраструктуры на тэрыторыі Беларусі. Гэта створыць сур'ёзную праблему і створыць умовы для пачатку нейкіх даволі моцнага супрадзення ў Беларусі. Але тут трэба ўлічыць, што галоўная праблема ў тым, што ў беларусаў няма матэрыяльных сродкаў вядзення вайны. Увесь час параўноўваюць беларусаў з партызанамі, там 41-44 год, але ў іх была зброя. У беларусаў зараз зброі няма, а іх забіваюць. Яны фактычна беззбройна ідуць супраць добраўзброеных, абсалютна адмарожаных карнікаў. І вось працэсы сітуацыі з беларускімі партызанамі, якіх там прастрэлілі калені, на паражэнне стрэлялі, ён вельмі добра гэта паказаў. Таму людзі фактычна робяць усе гэтыя дыверсіі на чыгуначках, на чыгуначных шляхах голымі рукамі. Гэта праблема. Калі б было ўзбраенне, сістэмнае ўзбраенне, калі б былі падрыхтаваныя людзі, канешне, гэта б выглядала зусім інакш. І тым больш, што яшчэ беларусы да канца не перайшлі вось гэтай маральны бар'ер, а як жа забіваць? Тыя з таго боку, у іх няма ніякіх маральных перашкодаў, няма сумлення, яны могуць забіць там, вось прыклад, калі дазволіце, самы просты. Кіраўнік Губазіка. Гэта сітуацыя адбылася восенню 2022 году, вяртаўся дадому і зачапіў падлеткаў, якія сядзелі на лавачцы каля пад'езду. Пачалася штурханіна, ён дастаў пісталет і выстраліў у хлопца 16 год. У вельмі цяжкім стане хлопец, ён трапіў у нагу, але ў цяжкім стане хлопец быў дастаўлены ў шпіталь. Што гэтаму кіраўніку было? Нічога. Зараз ён кіруе дэпартаментам аховы грамадскага парадку, пайшоў на павышэнне.
І для білорусів, а батьки повинні були вимушати, вибачте на нашого хлопця, ну він же не ведав, то бак, ось як я не дзейнічу. Коли б у білорусів було зброєння хоча б у некоторих групах, думаю, що ситуація цілком змінилася. І ти, ось хто здійсняє злочинство, зрозуміли, що ввечері, як дзейнічали партизани у Херсоні, ти не дійдеш додому. Ось коли буде з одного боку певне матеріальне забезпечення, з іншого боку, ось перелом ось этого моральных хамульцев, тормозов, то, конечно, уже будет серьезная проблема для режима. И оно может наступить в период, ось, коли Лукашенко утягнет с Путиным Беларусь в войну. Другий момент – это серьезные, ну, они же отбылись, дальнейшее просовывание украинцев и вызволение территории. Коли почне трещать російська машина військова по швах, коли стане відомо, що Путін програє, це стане серйозною продумовою для протестів, можливих забастовок, можливих супротивлення внутрі Білорусі, бо ресурс російський буде вичерпаний. Ось це два основних, на мою думку, моменти, які можуть змінити ситуацію в Білорусі. І Україна до цих моментів так само повинна бути приготована. Бо, я хочу тут додати, вельми важно у перспективі не імкнутися заховати статус-кво у дочиненні до Білорусі, внутрі Білорусі, там, з Лукашенко. А вельми важно думати про те, як у Білорусі до влади прийшло демократичні сили, бо це буде вельми важливим для реалізації дальнейшої політики, стратегії у виніку, коли все ж таки Росія ніяким чином заховається. Ну, зрозуміло, вільна, незалежна, демократична Білорусь – це є чинник безпеки і для України також. Так. Дякую вам за інтерв'ю. Нагадаю про ситуацію в Білорусі, про роль Білорусі у цій війні, у цій повномасштабній агресії Росії проти України. Ми говорили із Павлом Усовим, це білоруський політолог, доктор політичних наук і керівник Центру політичного аналізу та прогнозів. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ви маєте зауваження, пишіть їх у коментарі. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.